Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Нам вельмі прыемна звяртацца да вас па-беларуску. Будзем разам вывучаць родную мову. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Міхась. Прывітанне, сябры. Кацярына. Добрый вечер. І Маргарыта. Вітаю вас. Рада вас вітаць, дарагія сябры, у Міністэрстве дзяцінства. І традыцыйна спачатку давайте прадставімся. Хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я міністр моўнай разнастайнасці. Я министр развіцця родной мовы. Я міністр папулярызацыі беларускай мовы. Сапраўды, не так даўно мы адзначылі вельмі важнае свята. Гэта дзень роднай мовы. Скажыце, калі ласка, а што для вас увогуле значыць гэтае паняцце родная мова? Што гэта такое? Вераніка, я пачну здалёк. У Беларусі звычайна раз на 10 год праходзіць перапіс насельніцтва. Апошні быў у 2019 годзе. Падчас перапісу падлічваецца не толькі колькасць жыхароў Беларусі. Можна даведацца шмат цікавага пра нашу краіну. Дапоўню калегу. Напрыклад, можна даведацца, прадстаўнікі якіх нацыянальнасцей пражываюць у нашай краіне. Уявіце сабе, паводле перапісу у Брэсцкай вобласці на той момант пражывалі больш за 100 нацыянальнасцей. І ў кожнага свая родная мова. Гэта проста неверагодна. Я хачу заўважыць, што ўсе жывуць у згодзе на нашай зямлі. І кожны можа карыстацца сваёй роднай мовай. Гэта сапраўды так, такое права гарантуецца галоўным законам нашай краіны, канстытуцыяй. І ўсё ж такі, паважаныя міністры, а што асабіста для вас значыць гэтае паняцце родная мова? Для мяне родная мова – гэта мова маіх бацькоў, гістарычная памяць і культура. Родная мова – гэта не толькі сродак зносін і сувязь пакаленняў, але сродак выяўлення душы чалавека. Народ без мовы губляе сваю індывідуальнасць і ператвараецца ў бязлікае грамадства. Любіць і шанаваць сваю мову значыць любіць сваіх бацькоў і краіну. Мова – гэта багацце, сапраўдны скарб, які можа перадаць бацька сыну, а маці дачцэ. Толькі мовай чалавек можа перадаць свае пачуцці. І я лічу, што кожны беларус павінен ведаць нашу родную беларускую мову, бо яна як яго візітная картка. Моя родная мова беларуская, і яна для мяне самая лепшая. А я яшчэ звяртаюся да нашых тэлегледачоў і прапаную таксама падзяліцца сваімі разважаннямі праз тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства, што такое родная мова менавіта для вас. Чакаем вашых разважанняў. Я яшчэ хачу трошкі вас дапоўніць, паважаныя міністры, сказаць, што любая мова, яна мае нейкую сваю гісторыю, праўда? Доўгі-доўгі шлях павінна прайсці мова, каб набыць такі сучасны выгляд. І зараз вельмі складанае заданне. Мы вам прапануем два слупочкі слоў. У першым слупочку словы на старабеларускай мове, а ў другім слупочку аналагі гэтых слоў ужо на сучаснай беларускай мове. Што вам трэба зрабіць? Вам трэба сабраць моўныя пары. Але ж там ёсць адно слова лішняе, каб вас заблытаць. І так, першае слова. Адразу прашу прабачэння, калі націск пастаўлю не туды, бо мова старабеларуская, я жыўцом яе ніколі не чула, толькі бачыла літары ў кніжках. І так, А, Б, Ц, дло. Што гэта такое? Гэта можа быць буквар? Алфавіт. Я думаю, гэта знаўца. Правільны адказ нам даў Міхась. Гэта сапраўды алфавіт. Наступнае слово алфавітарь. Як вы мяркуеце, што гэта такое? Гэта, напэўна, буквар. Абяцанне. Я таксама думаю, што гэта буквар. І гэта правільны адказ, гэта сапраўды буквар. Так, далей, вельмі дзіўнае слово бадач. Што гэта такое? Напэўна, гэта вожык. Так, яшчэ варыянты. Дзіця. Так, і... Я таксама лічу, што гэта дзіця. Вось так, нашыя даражэнькія міністры, правільнага адказу, на жаль, мы ад вас не пачулі, бо слова вельмі складанае. Бадач – гэта знаўца, той, хто шукае, ведае. Якім чынам гэтае слово утварылася, я шчыра сказаць не ведаю. Але яно мае такое значэнне. Зараз слово для нашых самых маленькіх гледачоў. І так, ожык.
Ну, конечно, гэта же Ну, вожык. канешне, ожык гэта вожык. І апошняе слово ў нас засталося, гэта чада, і гэта хто? Можаце хорам нават сказаць? Дзіця. Дзіця. І гэта правільна. Дзякую вам, сябры, за тое, што вы паўдзельнічалі ў такой складанай гульні. І больш цікавага нам сёння раскажа наш ганаровы госць. Гэта педагог-арганізатар, педагог дадатковай адукацыі сярэдняй школы нумар 17 горада Брэста, Сахарчук Вольга Васильевна. Сустракайце. Вітаю вас, шановні удзельнікі пасяджэння, гледачы. Мы рады вас таксама вітаць у міністэрстве дзяцінства. Вольга Васильевна, ну, асабіста для вас, што значыць родная мова? Для мяне родная мова – гэта мова майго народа, якая праз стагоддзі перадае культуру, гісторыю, традыцыі і нашу нацыянальную ідэнтычнасць. Ольга Васильевна, а як вы вывучалі родную мову? Знаёміцца з роднай мовай пачалося яшчэ з дзяцінства, калі бабуля чытала мне казкі. Потым праз урокі беларускай мовы і літаратуры ў школе. Працягвалася вывучэнне роднай мовы на гістарычным факультэце, дзе шмат прадметаў выкладалася па-беларуску. А як вы мяркуеце, ці адрозніваюцца падыходы вывучэння беларускай мовы для сучасных дзяцей? Безумоўна, жыццё не стаіць на месцы. Сучасныя школьнікі пры вывучэнні роднай мовы могуць карыстацца інтэрнэтам, сацыяльнымі сеткамі, медыяплатформамі і іншымі сродкамі. Ольга Васильевна, мы ў школе вывучаем беларускую мову, і мы паўдзельнічалі ў квесце. Было вельмі цікава. Як з'явілася ідэя для квеста? Я вельмі люблю беларускую мову, культуру, гісторыю і хачу перадаць гэтую любоў сваёй дачушцы. Таму у нас дома ёсць шмат беларускіх гульняў. Я прынесла гэтыя гульні ў школу, каб разнастаіць заняткі з вучнямі. Гульні вельмі падабаліся, і ў мяне нарадзілася ідэя аб'яднаць некалькі гульняў у адну вялікую, у якой змогуць прыняць удзел адначасова некалькі класаў. Мы распрацавалі гульню з некалькі станцый пра гісторыю, культуру, славутых беларусаў і, канешне жа, пра беларускую мову. Мы распрацавалі маршрутны ліст тэматычны і запрасілі гуляць з намі ўсіх, хто хоча вывучаць Беларусь, беларускую культуру, мову, гісторыю. Запрасілі вучняў 4-11 класаў, таксама настаўнікаў і бацькоў. Больш чым за 20 камандаў прыняла ўдзел. Гульня атрымала назву «Вялікая беларуская гульня, родная, народная». Ці можам мы для нашых тэлегледачоў для прыкладу паказаць некалькі такіх імправізаваных станцый з вашага квеста? Канешне, Вераніка, запрашаю гуляць разам з намі. Першая станцыя нашай гульні тутэйшая, пра знакамітых беларусаў. З намі гуляе Міхась. Міхась, вы за цэлую каманду сёння, калі ласка. Правіла гульні. Я зачытваю апісанне гістарычнага дзеяча, а ты, Міхась, па апісанню павінен адказаць, хто гэта. Беларускі і ўсходнеславянскі першы друкар, асветнік, гуманіст, пісьменнік, перакладчык і прадпрымальнік, волат беларускага і ўсяго еўрапейскага рэнесансу, пакінуў нашчадкам 23 перакладзеныя і выдадзеныя па-беларуску біблійныя кнігі. Напэўна, гэта Францыскарына. Як ты здагадаўся, Міхась? А як жа можна не ведаць? Гэта же першы друкар. За правільны адказ ты атрымоўваеш адну бульбачку. Дзякуй. Бульбачкі – гэта балы ў нашай вялікай беларускай гульні. Наступная станцыя – азбука беларускага арнамента. І я запрашаю гуляць Кацярыну. Правіла гульні на гэтай станцыі – трэба суаднесці арнамент і яго назву. Ну, гэта непростае заданне, я вам скажу. Міністр Кацярына, справіцеся? Спадзяюся. Калі ласка. Складана. Ну, ёсць над чым паразважаць. Ну, давай. Рабі апошні крок. Ольга Васильевна, што скажаце? Вельмі выдатны адказ. Кацярына – сапраўдны знаўца беларускага арнаменту. За такія адказы нават 5 бульбачак. Такія правіла на гэтай станцыі. Я запрашаю гуляць усіх за нашым сталом. Станцыя «Родныя словы на роднай мове». Я паказваю картку, а вы павінны адказаць на беларускай мове, што вы ўбачыце. Маргарыта. Гэта вожык? Маргарыта атрымлівае одну
бульбачку. Для міхася выбіраем вось гэтую картку. Напэўна, падабайка? Правильный адказ. І бульбачку Ставлю атрымлівае. падабайку міхасю і перадаю яму одну бульбачку. Давайте я таксама згуляю. Салодкі для вас, Вероніка. Салодкі вельмі добры. О, ну гэта цукеркі мне падаецца, так? І гэта правильный адказ. Для Кацярыны Напэўна, гэта падарунак. бульбачка твоя. Трымай. А я вам таксама хачу прапанаваць паўдзельнічаць у невялічкім тэсце, калі мы ўжо сёння ў такой гульнявой форме вывучаем родную мову, але ён будзе тычыцца ўсіх тых ведаў, якія мы сёння з вами атрымалі. Итак, пытанне нумар 1. Сёння міністры нам распавядалі пра перапіс насельніцтва 2019 года. У гэтым перапісу было пытанне, колькі жыхароў Беларусі лічаць беларускую мову роднай. Варыянты адказу. Нумар 1. Усе жыхары Беларусі 100%. Варыянт 2. Больш за 80%. І варыянт нумар 3. Менш паловы. Так. Бальшыня лічыць, што больш за 80% лічаць беларускую мову родную ў Беларусі. І гэта правільны адказ. У Беларусі пражываюць прадстаўнікі розных нацыянальнасцей, і кожны мае сваю родную мову. Ці можна карыстацца у штодзённым ужытку сваёй роднай мовай? Варыянт нумар 1. Канешне, гэта гарантуе асноўны закон краіны. Варыянт нумар 2. Катэгарычна нельга. І варыянт нумар 3. Можна, але толькі дома. Што скажаце? Адзінагалосна кажуць нашы міністры, што роднай мовай можна ў Беларусі карыстацца свабодна. І гэта правільна, бо гэта гарантавана нашым асноўным законам, Канстытуцыяй. І апошняе пытанне разважання, ці можна назваць беларускую мову жывой. Варыянт нумар 1. Канешне, можна, бо развіваецца грамадства, а разам з ім развіваецца і мова. Варыянт нумар 2. Нельга, бо беларуская мова не мяняецца з часоў сярэднявечча. І варыянт нумар 3. На беларускай мове размаўляюць, але сучасных слоў у ёй няма. Што скажаце? Міністр Кацярына лічыць, што развіваецца грамадства, значыць развіваецца і мова, а два нашыя міністры лічаць, што на мове беларускай размаўляюць, але сучасных слоў у ёй няма. Я вам хочу сказаць, што мае рацыю міністр Кацярына. Ну а зараз, паважаныя міністры, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Якія высновы зробім? У Беларусі жывуць прадстаўнікі розных нацыянальнасцей, і кожны можа карыстацца сваёй роднай мовай. Беларуская мова жывая. Развіваецца грамадства, развіваецца і ўзбагачаецца і мова народа. Каб вывучаць беларускую мову, трэба выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі. Выдатныя высновы нашых міністраў. Падпісваем. Дзякую, мы замацуем пячаткай. І я хачу яшчэ задаць вам адно пытанне. Сябры, а як вы лічыце, якім чынам сёння мы можам папулярызаваць беларускую мову? Каб захаваць беларускую мову, неабходна здаваць больш кніг, ствараць тэлеперадачы, фільмы на беларускай мове, арганізоўваць культурныя мерапрыемства. Так як моладзь праводзіць вельмі шмат часу сядзячы ў тэлефоны і за кампутарам, было б выдатна ў абавязковым парадку змяніць мову ў тэлефонах і іншых гаджетаў на беларускую. Каб папулярызаваць беларускую мову, можна зрабіць папулярныя камп'ютарныя гульні на ёй, перавесці на беларускую мову мультфільмы, якія любяць глядзець дзеці. Таксама можна пачаць пісаць усе інструкцыі да лекаў, склад прадуктаў і цэннікі ў крамах на беларускай мове і таксама на рускай, таму што дзве мовы з'яўляюцца нашымі дзяржаўнымі. Каб многія пісьменнікі пісалі кнігі на беларускай мове, тэлеперадачы былі на роднай мове. Вельмі добрыя прапановы. В першую чаргу я зараз звяртаюся да нашых дарослых гледачоў. Напэўна, гэтыя словы былі адрасаваныя вам. І я вельмі спадзяюся на тое, што агульнымі намаганнямі мы зробім многае для таго, каб развіваць і памнажаць нашу родную беларускую мову. А наша ж пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана. Сустрэнемся вельмі хутка на чытанцы. Дарагія сябры,
Сёння мы ўпэўніліся, што для вывучэння роднай беларускай мовы ёсць мноства сучасных магчымасцяў. Напрыклад, наш міністр Міхась паўдзельнічаў у цікавым чэлленджы. І зараз ён вам прачытае гэты верш. Калі ласка. Міхась Пазнякоў, Беларусі. Узіраюся ў сонечны дзень працавітай маёй Беларусі. І штораз, як нічым і нідзе, светлым імем яе ганаруся. Бачу мудрасць далёкіх вякоў, чую славу нязгасную ў свеце. Беларусь, Беларусь, сэрца ўспыхвае зноў. Хай табе сонца велічы свеціць, кожны рух твой і нават уздых у турботе, ты толькі не ўскрусе. І штодня на дарогах тваіх я, твой сын, за цябе ўсё малюся. Ты, матуля моя, Беларусь, моя хата ніколі не з краю. Узрае клапот твоих груз, я таксама плячо падстаўляю. І люблю табе ўсё гарачэй, гэтак, што прамаўчаць немагчыма. Ты прабач, не магу я цішэй, калі ў сэрцы святое радзіма. Дзякую нашаму міністру Міхасю за такое цудоўнае выкананне. Ну і паразважайце, калі ласка, над гэтымі добрымі словамі. А мы же развітваемся з вами, сустрэнемся вельмі хутка. Роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!